своей. Аллилуйя, аллилуйя. Обмыл нас грехом, обмыл нас грехом. Аллилуйя, аллилуйя. Он смерть перемог, он смерть перемог. Аллилуйя, аллилуйя. Наш Господь и Бог, наш Господь и Бог. Аллилуйя, аллилуйя. День полный хвалы, день полный хвалы. Аллилуйя, аллилуйя. Узрадуйся и ты, узрадуйся и ты. Аллилуйя, аллилуйя. Весело спевай, весело спевай. Аллилуйя, аллилуйя. Христа прославляй, Христа прославляй. Аллилуйя, аллилуйя. Христос воскрес, Христос воскрес. Аллилуйя, аллилуйя. Нам радость принес, нам радость принес. Аллилуйя, аллилуйя. Повстал и живе, повстал и живе. Аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. З Духом Твоїм. Сьогодні Костьол віддає пошану святому Войтиху, біскупу і мученику. І за його заступництвом складемо на алтарі Пана наші просьби, наші інтенції. А особливо будемо доручати тих, хто дорогі нашому серцю, хто одійшов до вічності у супокої Христа. Перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласть наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Гэтая святая імша ахвяравана за памерлую Ядвігу Талалаеву у 14-ю гадавіну пасля яе смерці, выпрошваючы для яе радасць прабывання сярод збаўлёных у небе. Молімся. Усемагутны вечны Божа,
Ты жыццё святого біскупа Вайцеха, прысвячанае клопату пра душы, увенчаў мучаніцтвам за веру, праз яго заступніцтва учыні, каб авечкі Хрыстовыя былі паслухмяныя сваім пастарам і заўсёды адчувалі іх духоўную апеку, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні Саул усё яшчэ жыў пагрозамі і забойствамі вучняў Пана. Ён прыйшоў да першасвятара і папрасіў яго лісты да сінагогаў у Дамаску, каб калі знойдзе якіх-небудзь прыхільнікаў гэтага шляху, мужчын ці жанчын, мог звязаць іх і прывезці ў Єрусалім. Калі ён падчас падарожжа набліжаўся да Дамаска, раптам святло з неба асвяціла яго. Ён упаў на зямлю і пачуў голас, які казаў яму: «Саул, Саул, чаму ты пераследуеш мяне?» Ён жа сказаў: «Хто ты, пане?» А той адказаў: «Я Езус, якога ты пераследуеш. Устань і ідзі ў горад, і скажуць табе, што ты павінен зрабіць». Людзі, якія ішлі разам з ім, анямелі, бо чулі голас, але нікога не бачылі. Саул падняўся з зямлі, і хоць вочы былі адкрытыя, нікога не бачыў. Узяўшы за руку, павялі яго ў Дамаск. 3 дні ён не бачыў і не еў, і не піў. У Дамаску быў адзін вучань па імені Ананія. Пан аб'явіўся яму і сказаў: «Ананія». А ён адказаў: «Гэта я, пане». Пан сказаў яму: «Устань і ідзі на вуліцу, якая завецца простай, і спытайся ў доме Юды пра Саула старцу, бо ён цяпер моліцца». І ўбачыў Саул у аб'яўленні чалавека па імені Ананія, які ўвайшоў і ўсклаў на яго рукі, каб ён зноў мог бачыць. Адказаў Ананія: «Пане, шмат ад каго я чуў пра гэтага чалавека, колькі ён учыніў зла Тваім святым у Єрусаліме, і тут ён мае ад першасвятароў уладу зняволіць усіх, хто заклікае імя Тваё». Але Пан сказаў яму: «Ідзі, бо гэты чалавек маё выбранае начынне. Ён занясе імя маё народам, каралям і сынам Ізраэля. Я пакажу яму, колькі ён павінен выцерпець дзеля майго імя». Тады пайшоў Ананія і ўвайшоў у дом. І, усклаўшы на яго рукі, сказаў: «Братце Сауле, Пан Езус, які з'явіўся табе на дарозе, якою ты ішоў, паслаў мяне, каб ты зноў мог бачыць і напоўніўся Святым Духам». І адразу нібы луска спала з вачэй ягоных, і стаў відучым, падняўся і быў ахрышчаны, а калі спажыў ежу, набраўся сілы. Некалькі дзён Саул быў з вучнямі ў Дамаску і адразу пачаў абвяшчаць у сінагогах пра Езуса, што ён Сын Божы. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие. Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие. Хваліце Пана ўсе народы,
Праслаўляйце яго ўсе плямёны, бо вялікая над намі яго міласэрнасць, і вернасць ягоная трывае навекі. Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. То есть мое тело и п'е мою кров, во мне ёсць, а я ў ім, кажа Пан. Аллилуйя. Аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус сказав народу: «Ніхто не може прийти до мене, коли Отець мой, який послав мене, не притягне його, і я увоскрашу його у апошній день». У пророків написано: «Усі будуть навчені Богом». У той час юдеї спрачалися між собою, кажучи, як він може дати їсти своє тіло. Єзус сказав їм: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, коли не будете їсти тіла Сина Чоловічого і пити крові Ягонной, не будете мати у собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його у апошній день. Бо тіло моє – правдивий спожиток, а кров моя – правдивий напой. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, во мне єсть, а я у їм. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцом, так і той, хто їсть мене, буде жити мною. Гэта той хлеб, який сышоў з неба, а не той, які ели айцы вашыя і памерлі. Хто есть гэты хлеб, будзе жыць навекі. Гэта сказаў ён у сінагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Умілаваны ў Христе Пану, браты і сёстры, збіраемся каля алтара Пана, каб слухаць Божае Слова, каб удзельнічаць у Эўхарыстыі, дзе спатыкаемся з Езусам Христом. Штосьці падобнае адбывалася і за часы Езуса. Народ натоўпамі збіраўся ў сінагозе, каб слухаць мудрасць, якая выплывала з вуснаў Езуса Христа. Яны адчувалі моц, якой не было у звычайных настаўнікаў. З радасцю людзі слухалі, але сённяшняе спатканне з Езусам Христом накаліла гэтую натоўп людзей. Даходзіла нават да спрэчкі паміж сабою. Юдэі спрачаліся між сабою, кажучы, як ён можа нам даць есці сваё цела. І сапраўды, што гэта значыць? Есці цела Езуса Христа. Езус не ўцішае гэтую спрэчку, а наадварот, яшчэ больш цвёрда і радыкальна адказвае, пацвярджаючы: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві Ягонай,
не будете мець у сабе жыцця. Хто есть маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я уваскрашу яго ў апошні дзень. Езус Христос у сваёй прамове выказвае тры вельмі важныя праўды. Па-першае, што трэба спажываць яго цела і піць яго кроў. Другая праўда, толькі той, хто будзе спажываць, есці яго цела і кроў, будзе мець жыццё ў сабе. І трэцяя праўда, тое, што гэтае жыццё, гэта жыццё вечнае і магчымасць уваскрасення. Слухаючы сённяшняе Евангелле, хочу запытаць і сябе, і, можа, і вы запытайце сябе, што я адчуваю, калі слухаў гэтае Божае Слова? Што я адчуваю, калі чую Слова Езуса: «Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, будзе мець жыццё вечнае»? Чи гэта мяне дакранае? Чи я сапраўды веру ў гэтую праўду? Гэта адна з найбольшых таямніц маёй веры, хрысціянскай веры. Што я адчуваю, калі я удзельнічаю ў Еўхарыстыі? Што я адчуваю, калі я становлюся на калені і з верай прымаю камунію? А што такое камунія? Гэта злучэнне з Езусам Христом, едзіненне. Як кажа Святое Пісанне, нават анёлы не маюць такой ласкі, якую можам мець мы. Чи веру я, што за хвіліну гэты хлеб і віно ператворыцца ў сапраўднае цела і кроў Езуса Хрыста? А чым ёсць маё жыццё? Чым я яго насычаю? Што з'яўляецца для мяне важным у гэтым слове «жыць»? Што мяне падтрымлівае? Чи для мяне важна яднанне з Езусам? А можа, для мяне важна ў жыцці гэта мая праца? Можа, маё задавальненне? Можа, прыемнасці, якія я адчуваю у жыцці? Што так сапраўды дае мне сэнс жыцця? Сёння Езус Христос, глядзячы на слухачоў, якія спрачаюцца паміж сабою, як Ён можа нам даць сваё цела, Ён не затрымаў іх, не сказаў гэта толькі образна. Гэта літаральны, можа, такі падход. Не. Езус цвёрда сказаў і звяртаецца сёння да нас праз вякі: сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві Ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есть маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я уваскрашу яго ў апошні дзень. Гэта абяцанне, якое дае нам Езус Христос. Чи я прагну гэтага хлеба жыцця? Чи я, спажываючы гэты хлеб эўхарыстычны, чи адчуваю, чи разумею, што гэта гарантія, абяцанне жыцця вечнага? Не гэтая хвілёвая тут на зямлі. Это не той хлеб, які мы штодзённа спажываем, гэта хлеб,
які дае абяцанне на жыццё вечнае. Чи прагну я гэтага хлеба? Просім жа сёння нашага Збаўца Езуса Хрыста, каб Ён умацаваў нас у веры, каб даў нам зразуменне гэтай праўды, якою розумам цяжка прыняць, але вельмі важна прыняць сэрцам. Бо дзе сэрца, там сапраўдная любоў. А Езус Христос абяцае нам, што Ён будзе з намі, у нас, як Ён у сваім Айцу. Аман. Сабраныя на эўхарыстычнай гасціне, прадставім добраму Богу просьбы нашыя і ўсяго Касцёла. Молімся за біскупаў і святароў, каб яны умацавалі веру людзей у прысутнасць Езуса ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб Пан Бог захоўваў яе ад бязвер'я і бязбожнасці. Цябе просім. Пане. Молімся за дзяцей, якія рыхтуюцца да першай святой камуніі, каб Бог умацаваў іх веру і любоў да Езуса, прысутнага ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся о вечным сапакоі для памерлых, хто дарагі нашаму сэрцу, за Ядвігу Талалаеву у 14-ю гадавіну па смерці. Таксама за ўсіх памерлых сем'яў Богушевіч, Гіруць, Дубіцкіх, Кураловіч, Урбановіч, каб яны, абмытыя крывёю Хрыстапана, з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы з верай спажывалі цела Хрыста і ў ім жылі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, ласкава прымі просьбы, якія мы з верай да Цябе ўзносім, праз Хрыста Пана нашага. Amen. Chrystus Pan powstałszy z grobu, Alleluja, Alleluja. Radość dał swojemu narodu, Alleluja, Alleluja. Dał życie bez szkodowania, Alleluja, Alleluja. Dla grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja. Dał życie bez szkodowania, Alleluja, Alleluja. Dla grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Шу славу праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim Угору серце. uznosim ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз мучаніцтва святога Вайцеха паказаў цуды сваёй ласкі, бо ён, наследуючы Хрыста, уславіў Тваё імя, праліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Pan Bóg всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей,
Осанна на вышинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Ядвігу і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраднікам, са святымі апосталамі, са святым Вайцехам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоїм. Перадайце ближнему знак супакою.
Супакой нам усім. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a daruj nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Radosna Panu hymn śpiewajem, Alleluja, i dobryniu Jego slawlajem, Alleluja. Radosna Panu hymn śpiewajem, Alleluja, i dobryniu Jego slawlajem, Alleluja. Błogosławiony Ty, Panie, Bóg Ojców naszych, Alleluja. Pełny sławy, uzwyszony na wieki wieczna, Alleluja. Radosna Panu hymn śpiewajem, Alleluja, i dobryniu Jego slawlajem, Alleluja. Radosna Panu hymn śpiewajem, Alleluja, i dobryniu Jego slawlajem, Alleluja. Молимся. Ласкавый Ojcze, umocowany Najświętszym Sakramentem, покорно Ciebie просим. Uczyni, aby my po przykładu świętego Wojciecha wyznawali toje, u co on wierzył, i wykonywali toje, czemu on wuczył jak biskup. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутний, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Dziękuję Panu Bogu. Jezus Gospod i Zbawiciel mój, Alleluja. Jezus Gospod i Zbawiciel mój, Alleluja. Mia nie lubić on, Alleluja. Mia nie lubić on, Alleluja.